Сітуацыя на беларуска-польскай мяжы абвастрылася. Даведзеныя да адчаю бежанцы, якія напярэдадні перамясціліся з ляснога палатачнага лагера да пункта пропуску Кузніца, усімі спосабамі імкнуцца трапіць у Польшу, а далей у Германію. Каля 12 гадзін дня мігранты выстраіліся ўздоўж агароджы і пачалі закідваць узброеных сілавікоў на сумежнай тэрыторыі камянямі і палкамі. У адказ польскім бокам быў выкарыстаны вадамёт, прыменены слезатачывы газ і светлашумавыя гранаты. У паветры прыступіў да дзяжурства верталёт, прагучалі стрэлы папярэджання. Па словах мігрантаў, нягледзячы на ўсе абставіны, стомленасць і холад, яны не губляюць надзеі прарвацца ў Польшу, каб далей накіравацца ў Германію.